Вітаю вас, сябры, на ягоным хутары. Я Яўген. І разам з жонкай Кацярынай і дачкой Верай мы ўжо як год жывём на гэтым хутары пад Навагрудкам у Беларусі. І, як атрымліваецца, мы здымаем усё, што ў нас адбываецца, як мы ходзім у грыбы, як мы косім траву, як мы займаемся агародам, займаемся рамонтам. Так што запрашаю вас паглядзець наш новы ролик, дзе мы перажываем якраз-таки анамальную шпёку, пасля якой прыйшла анамальная бура, і да чаго гэта ўсё прывяло. Учора быў самы гарачы дзень там нешта. У нас, здаецца, ну, зафіксавалі па гэтых усіх картах метэаралагічных 30, напэўна, там нешта 6. Ну, у мяне градуснік паказваў летні там 38, здаецца. Ну что, ребятки, так, 35,7, але, напэўна, 35,7 уже неправильно показываю, тому что, магчыма, і правильно, тому что пімпачка тэмпературная яшчэ не на солнце, яна на дварэ. Але я вам скажу, что не адчуваецца. У хаце не горача, не потна, усё огонь. Усе голенькія, одна Катя ў сукенцы. Ну что, давайте паглядзім, як тут на дварэ. Ой-ой-ой-ой-ой. Пакасіў, паспеў, да спякоты. О, кайфуй, ребята. Адзінае, што вось вот, як бы это прызнацца, што вось калі пакосіш, мне не падабаецца, як удзень выглядае. Ну, тое, што прыбраць трэба вось гэтыя смецце, калі-небудзь дабяруся да іх, я іх парэжу. Колер такі нібы светла-зялёны, я нават ляжыць, яно не вельмі прыгожа. Вось увечары будзе класна глядзецца. А пакуль што, о, траўка. Што у нас тут белы наліў? Хто белы? Што зрабіў? Наліў. Яблыкаў будзе, я вам крычу. Яны як усе падрастуць. Галінкі, ты сукі, як усе пазгінаюцца. Ну, яблыкаў будзе шмат. Да халеры паваліцца, пагніе. Ой-ой-ой-ой, тут нешта калючае. Трэба адсюль цікаць. Карацей, вось уже валіцца, падаюць. Ну, дробненькія. Будем соки рабіць. Юруська, будешь сок натурель пить? Яблочный? Будешь, будешь. На дворе уже амаль 35. Фольги дома не знайшоў, ну, там крышечка есть кухонная. Я вось такое з машины прывалок. Ну, хоть одно у нас, два окна, якія выходзяць на двор, на сонечны бок. Вось зараз сонца пярэдзе сюды. Ну, і хотя бы одно окно пакінул замкнёным, пакінул под обороной фольги, и будет отбивать солнечные прамяні. На другим окне вот такое, но, в принципе, все равно будет, конечно, крышечку нагреваться, але ўжо будзе палепей. Алька нейкая несчастная. Алька, як табе надвор'е? Падабаецца? Не вельмі. Ну, вот Веруся ходзіць, дастае яе. Веруся, не чапай сабаку. Папа, рот, да? На месцы хлява вось тут мы калі што засыпалі. Хаця тут арбузы, глядзіце, ну, он нормально там нешта. Завязывается уже нешта там, зайка. Какие кветкі ёсць. Пошли огород глядзець. Рот, ура! Я хочу. Зайка, перад заваліўся. Пачынай, ён цяжкі. Трэба ратаваць. Уже ўсё, уже заваліўся. Глядзіце, які ён уже быў. Я вам показываў на тры пальцы уже, во, чатыры уже амаль бы. Какую-то что, давай палку. Потому что ён уже пачынае, он уже туды пайшоў у бок. Так що, отак, типу? Ну, арматурину трэба нейкую. Ну, хаця б, ну, пакуль так, а трэба нейкі ж прыдумаць нейкі канструкт. А, дык можна ж прышчапіць за это. Смотри, он еще. Дык это я уже здымаў мінулы раз. Ну, растуць уже вялікі. Ну, Во, огурки, які. смотри, сколько. Огурки, огурки я таксама паказваў, ужо пайшлі кветачкі. Короче, огурцов будет пипец. Дзе мае агуркі? Хочу свае агуркі есці. Ну. Памятаеце, мы з вами глядзелі ж, мы перасаджвалі те самае пузыраплоднік жывога плота сюды. Я казаў, што Три. тры прыжыліся добра, два потым прыжыліся. Ну, цяпер зато бачна, якая у нас тут сметніца прыгожая. Ну, карацей, тое, што вось гэтыя лісткі, бачна, што яны нешта Это из-за жары сегодня. Ну, ты, ну так, яны нешта не вытрымалі. А ты палівала ж, так? Сегодня полила. Ну, это вот из-за сегодняшней жары. Ну, карацей, Я ім, надеюсь, ім это- цяжэй. Вось гэта, якія расцвілі раней, ім добра. Яны нармальна, яны вытрымалі. Барыс пайшоў псікаць усё. А, там Люська. А Люська не разумее, на каго ён брэша. Куды ты пабег? Hello, друг. У іх нейкая Смотри, как Вера бежит к нему. Бяжыш? Гуляцца. Ой, ты боже мой. Там 38 з нечым было. Это пакуль сонца не зайшло на бок майго тэрмометру, і тады ўж, конечно, там тэмпература перастала быць, ну, той нармальнай. Ноччу было гарачавата, так душновато. Не, гэта, конечно, не ў Мінску. Я б, напэўна, помер бы ў Мінску. Вот такую, ну, о, суніцы. У нас лясныя суніцы. Подмока. Выйшаў на кухню, у мяне на трубе, на сіняй, та, што на дварэ вода, аж дзве савы сядзіць. Я іх чуў, яны па начах тут, ну, не совы, ну, не тут сіпухі, як яны там правильно, падзяляюцца. І сядзелі, значит, дзве прыгажуні. Было цёмна, не сфоткаць, не засняць нічого не мог. Ты 2 тыдні, што мы нічога там не здымалі асабліва. У Алі ж была цечка. Да нас прыходзілі сабакі, напэўна, з усёй акругі. Просто адусюль. Я ўжо адганяў. І прыходзілі і касыя, і аднавокія, і рабыя, і такія сякія. Ўсё прайшло, ўсё, яны больш перасталі сюды прыходзіць. І пачулі же за кіламетр, напэўна, можа, 2 кіламетры, ну, кіламетр, ну, в смысле, за пару кіламетраў пачулі, прыпаўзлі, хадзілі, дурылі мне галаву. Так что у нас тут National Geographic. Я тут хаджу, аглядаю дзічкі. Яшчэ не паспела. Такая светленькая. Так, у гэтым куце ўжо трошкі ёсць. Глядзіце. Ужо во, ёсць і саспелыя. Ну, такія кіславатыя яшчэ. І дробныя, маленькія. Але есці можна. Так, мы приехали на Little Picnic. У нас же Літоўка тут побач, каля Новогрудка. Пару кіламетраў нам ехаць тут 10 хвілін. Тая самая, ведаеце, дзе музей вось гэты, дзе там каваныя розныя чэрці, вось гэта ўсё. Ну, мы там былі даўно. Мы не дзеля гэтага сюды прыехалі. Ну-ка, hello. Незадаволеная зараз. Мы на пікнік прыехалі. Зараз паядзім, пасядзім на вадзе, толькі цень трэба знайсці. Дайшлі вось за прыпынак і ўсё. Вірусь, это водичка. Віруся водичку бачыла толькі ў тазіку. Глядзі, зайка, зараз, каб не увалілася. Мы, карацей, вырашылі туды не ісці, вось там, глядзіце, на тым баку і пляжык ёсць. Потом пойдем. І людзі, можна покупаться. Слухай, напэўна, вода цёплая ж. Слушай, дай посмотрю. Она ж маленькая, это ж табе не свіціся, яна ж маленькая. Она, напэўна, нагрэлася. Купаются. Ну, мы з гэтага боку нібы назіраем эти вуайерысты, глядзім за людзьмі, падглядаем за імі. Мы можем сходить, просто там неяк там тени няма, там Давай нешта. покушаем и потом. А, так, мы зараз тут перакусім і сходзім там прагуляемся. Так, у нас тут Англія, Конга. Нешта пачынаецца. Якія вятры. Вось і спёка, напэўна, ўсё скончылася. Падняўся ветер. Я думаю, что сёння жахне. Сёння, пэўна, жахне. Што мільгае, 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 мільгае. А вады няма. Не, ўсё ж уляпіў, всё позаливало, ветер мацнейшы. Конечно, не погась, я вам крышу. Ой-ой-ой-ой-ой. Надо. Нейкі гамон. Куды поехала? Стой! Я уже боюсь, как там зараз что не повыдирала, конечно. Наколькі гэта ці надоўга? Жудасці. Ну, нейкі асноўны уже удар мы перанеслі. Тут наградзіла. Уже не бачна, уже град уже растаяў. Паградзіла, я вон кветкі паспеў прыбраць. Ну як, адносна паспеў, конечно, там заліло крыху. Святло цалкам усё павырубала, усё, у нас цемень. Так што, ну, футбол я не даглядзеў, зразумела. Ну, нічога. Галоўнае, каб электрычнасць абрубілася проста як, відаць, як аўтамат, ну і ці як нібыта яны бывае тут як прэвентыўна, каб нічога не здарылася, бо была ж бура, навальніца. Галоўнае, каб гэта нешта такое, а не якая аварыя, каб якое можа дрэва, можа, дзе звалілася ў лесе у нас тут. На нас жа ідзе слупаў шмат, ідуць праз лес, усё можа быць. Ну, будем, конечно же, спадзявацца на найлепшае. Ау! Свет? Не-не, это ліхтарык. Можно видео здымаць и ліхтарыкам светить. Вот. Катя со свечками, зараз будем мыть Верочку, як у дзіцячым этом самом дзіцячым лагеры. З ліхтарыкамі, можа, лепш будзе, чым со свечками. Хотя со свечками больше утульна. Ну да. Типа, Что там дарослая жанчына да тебе Сейчас ничего не загорелось. Ага, ты не спали хату. Ну. Ну. Карацей, навальніца была, будь здоров. Ляпіла ноч, святла не было, напэўна, да. Недзе мы прачнулись, святло ўключылася. Другая гадзіна ночы была. А яшчэ ўжо засыналі, чуем. Нешта, карацей, паламалася, дрэва. Ноччу было не бачна, а так. Але зараз я бачу, што паламалася. У садзе, у яблыню. Это старое дрэва, старая яблыня, яна такая уже. І дровы якраз. Ну, добра, што нічога такого. Адзінае, што зараз трэба схадзіць уніз, там ж машына стаіць. Мы як гэта гарачыня, дык я машыну заўсёды ўніз ставіў. Ну, у двор ужо не заганяем, каб яна на сонцы не награвалася. Потому что потым сесці ў яе это, у душагубку, каб не зваліўся які сук. І там нядаўна одно дрэва звалілася. Трэба будзе на будучыню, якая пачынаецца навальніца, так трэба машыну прыбіраць. Всё добра. Ну, вось это дрэва, это старое. Это, вот это давно повалилось, и то давно повалилось. Я думаю, что никто это прибирать не будет, кроме як калі я парэжу ці сусед. Здаецца, больш нічога новага не звалілася. Тут така троху пабіла. Бачыце, лісты папрыбівала. Это у нас градзій быў таксама разам з навальніцай. Невялічкі, але быў. Тут я гляджу трошачкі перцы. Трошачкі перцы прыбіла. Нічога. Это ничего такого супер страшного. Так, у нас есть 5 руж мясцовых. Мы начитались у інтэрнетах. Хочам паспрабаваць іх зачаранкаваць, каб пайшлі карані і каб мы маглі ў сябе іх пасадзіць. Вось такі у нас план. Для гэтага нам спатрэбіцца, значит, карневін. Это, значит, таблетки, это сам вугаль актываваны. Ёмістасць непразрыстая. І ўсё, будзем зараз. Зараз галоўнае правильно адрэзаць і, ну, і зрабіць нейк цяплічку. Всё. Всё, ўсё адпаведна з інтэрнэтамі. Як інтэрнэт нам падказвае, так будзем рабіць. Давай зразаем. Значит, зразаем крыху вышэй. Вот так. Ну, хрен з ім, хай будзе так. Вот так. Ну, давай. Ну, а не было там нічога вастрэйшага. Так, мы зразаем, мы зрэзалі зверху пару сантаў. Значит, над почкай, потым пару почак яшчэ пакідаецца. І ніжні зрэз роўна пад почкай, пад 45 градусаў, для таго, каб было больш плошча, ну, для вады. Ну, так. Можа, ножом лепш якім адрэзаць. Зараз я буду спрабаваць таксама. Катя адзін зрабіла, я адзін зраблю. Як мы не ведаем, можа, мы робім неправильно. Трэба зрэзаць, зразаем пару сантаў над верхняй, правильно? О, так лепш, дарэчы. Потым трэба, ну, Катя кажа, што дакладна так. То трэба падразаць лісцікі на палову. Ну, пошли. Ножничками лепш. А эти удаляешь полностью. Кого? Вот эти нижние листики. Это все цалкам? Да. Одну таблетку вугалю трэба туды закінуць. Зараз зашипілкала. Все, яна зараз там растворится. Растворилась. Ну і можна пару кропелечак з гэтага карневіна. Трэба стварыць эфект цяпліцы. Дзе там бутылечка? Вось, зрэзалі бутылечку, зараз накрыем, она павінна налезці. А, тут же трэба ручку трэба было зрэзаць. Сонечныя прамяні не будуць напрамую трапляць. Ну, і отлично. ўсё, яна будзе, вось, можна пераносіць лёгка, ручка ёсць. Всё, поставим тут, і хай ён такі. І святло якраз, як написано, рассеянное павінна быць. Ну, сюда? Всё. Праз пару дзён трэба мяняць ваду, і стаяць яно каля 2-3 тыдняў будзе. Ну, не ведаю, наколькі мы ўсё правильно зрабілі, наколькі ёсць імавернасць, што... Ну, галоўна, казалі, трэба набываць ружы мясцовыя. Вось, мы тыпу нібы мясцовыя набылі. Паглядзім, што тыпу галандскія яны там з песціцидамі і ГМО, таму яны кепска прыжываюцца. Ну, паглядзім, ці дадуць карані. У светлафоры набылі ліхтар з сонечнай панелькай, лямпачка ўнутры. Нават, здаецца, замяняемая, всё можна замяніць. Тут у нас панелька, тут кнопкус. Вот там, блядь, я націскаў неяк. Яно ўключылася, як толькі это самое, прыкрываеш панель сонечную, яно адразу выключаецца, глядзіце. Вось такі у нас арт-аб'ект, карацей. Глядзіце. Я не можу. Ну, це лямпачка, глядзі, каб яе на нож хапіла. Ну, прикольно, мне прям падабаецца. Ну, там такі ўжо нейкі арт-аб'ект. Домик. Так, объект в следующей буре завалится. Но домик, где жыве нейкая вавёрка. Ну. Так, это я вышел паглядзець у прыцемках. Ну, глядзіце, можна слабейшы. Но я бачу, што на экране мільгаціць, што герцы не супадаюць. Ну, глядзіце. Ён выключыўся. О! Ён на рух рэагуе. Офигеть! Расі там датчик руху стаіць. Там в Инстаграме нам наши соседи показали, что кажется, что лепш все ж таки усе листики позразать. Хотя все равно я кажу, штучки три покинула, але ж усё ж позразать для того, каб як бы энергія вот гэтага самага расліны яна не распаўсюджвалася, не размазвалася на ўсё, на лісцікі, а засяродзілася на стварэнні каранёў. Мяу, мяу. Ну шо вы, барбарысы, там Катя пайшла ў лес паглядзець грыбы, а яны прапусцілі момант, што она пайшла ў лес. Яны цяпер не разумеюць, хто там ходзіць. І ў Люські гэта выклікае раздражненне. О, глядзіце. Зайка, яны не ведаюць, дзе ты. Ну, нават дзед, глядзіце, пабег. Ой, дзед. Павылазілі камары. Ну-ка, Віруся. Не прайшло і 2 дні, 2 дні дажджоў, і ўсё, павылазілі камары. Дагэтуль там можна было спакойна і ўвечары сядзець, вось, калі гэта спёка была. А зараз усё. Вось мы выйшлі прагуляцца, вось, глядзіце. Поле, там прыгажосць такая, налька бадзяецца. Толькі зверкі паспяваю зганяць, хоць і папырскаліся, вядома, але ўсё роўна. У нас тут палі. О, глядзіце, як паклала. Это вось бура была. Была бура, і яно вось так частку ураджаю папрыгінала. А тут даецца траву просто. Трава была, ну, можа, люцерна, ці як яна там. Уже все позбіралі, ну, пасушылі. Зімой, калі вось снегу было шмат, тут тыя ззаду лясы ўсе. Ну, як бы такіх на пагорках, яны пакрываюцца ўсе снегам. Ну, як у нас часта кажуць, на што заўгодна кажуць. Швейцарыя, ну, тут сапраўды як Швейцарыя выглядае. Там, бачыце, домікі у дрэвах. Прыгожыя. У нас вячэрні такі праменад. Каб усе выгуліліся і каб сабакі пахадзілі. Лепей спалося ім. І каб Верачка паглядзела, падыхала. Хаця яна і так увесь час на свежым паветры, але ж усё роўна. Ну як прыгожа. Колькі святла, колькі колераў. Люська вон нешта шукае, за кім бы пабегаць. Калі б зараз якая з'явілася казуля, дык і так марш кідок бы на 2 кіламетры лёгка бы зрабіла. А тут у нас куток. Тут заўсёды у нас гэты баршчавік з'яўляецца. І вось яго Увесь час выпальваюць, але, напэўна, не до конца, таму што, ну, я нават зараз бачу, вон там ёсць. Хадзіць. Ну, выпальваюць, як бы не даюць разрастацца. Маленькія і вялікія грыбнікі, вітаю. Расхадзілі ў гэты лес, на гэты бок, там нічога няма. Нуль. Зараз сходзім туды. Ну, там Каця адна пойдзе, а мы з Верай тут блізенька вам паходзім каля дарогі, там што нешта боты гумовыя яе не знайшлі. Таму мы так караценька, акуратненько пройдземся, а Катя ўжо ў глыбей зойдзе паглядзіць наша лісічкавае месца. Альку ўзялі. Яна, правда, на павадку. Ну, тут такое бывае, могуць машины быць, ці чалавек, ці яшчэ што. Яна можа кінуцца брахаць, і а калі яна вось на такім вольным выпасе дзесьці, ну, там у лесе, у полі, то яе даволі цяжка адагнаць, цяжка злавіць. Яна тады не даецца ў рукі, а бегае. І гэты павадок у нас для таго, каб мы маглі і злавіць. Адзінае, што, конечно, мінус: па лесе бегаць такім павадком, я спадзяюсь, што яна там ні за што не зачэпіцца. Так, Веруся, пайшлі глядзець грыбы. А яшчэ будзем там ехаць, а зараз я вам покажу, як там паваліла дрэва, у нас ж бура была вялікая. Тут не так бачна. Паламаліся нейкія дрэвы, нешта тут падразалі, тут прыязджалі людзі, намагаліся праскочыць. Вось, але там ёсць месца, дзе зусім шмат парэзана, я вам покажу. Грыбоў пакуль мы не знайшлі, Каця ўжо пайшла глыбей. Я ўбачыў толькі парачку лісічак, можа быць, нехта і зразаў, можа, нехта садраў, а можа і не. Что ты там назбірала? Ну. Нормально. Там в этих тиктоках показывают, люди збираются, а мы его чисто у суп закинуть пару штучек, потому что на наше место лисичковым нехта карацей прайшоўся. Майонезовый козел раней за нас прыйшоў. Верочка. О, глядзі, маці, я бот знайшла. Люська вон зато уже дыхае, уже язык на барадзе. Ой, Аля. Набегалася. Ну, тут бачна, что вось тут усё обвалено, вось тут, глядзіце, нормально так подрезало. Ну, народ, в сэнсе, подрезал. Ну, бачна, что, конечно, завалилось. Вось тут таксама резали. Обвалился, карацей. Шо не бура, тут чарговы нешта, нейкі обвал. Только что гэтыя походы с собаками. Ну, у нас, конечно, это самое, але глядзіце. Раз клешчык. Тут на назе, о, маленькие дрыслівыя, зараз я паздымаю. Яшчэ один сунецца. Яшчэ один. Яна, конечно, яна под таблетками, то бок яны ее нічого, в принципе, не павінны зрабіць, але паздымаць же, вядома, трэба, не пацягнеш жа іх домой. Тут усе, я і мае собаки. Йоу, Люся. Люся сегодня. О, все, легла. Люся сегодня выезд у люди был. Перадачу. Ну што, сябры, дзякуй вялікі, што завіталі на канал «Ягоны хутар», даглядзелі гэта відэа до конца. Я спадзяюся, вам усё спадабалася. Як кажуць у гэтых вашых інтэрнетах, ставце палец угару, подписывайтесь на канал, пішыце каментарыі, вядома, это ўсё вельмі стымулюе. Ну і, вядома, вялікі дзякуй спонсорам гульнявога канала Рудзі за тое, што падтрымліваеце, таму што ускосна, дзякуючы гэтай падтрымцы, атрымліваецца і рабіць вось гэта ўсё пра хутар. Всё, давайте, да сустрэчы!